свеце дом. Туды прыбыў заблокаў госць і перад дзевай кланяўся Божий посланец Габриэль. Привітана будь, праз анёла просіць Бог, Маці Езуса ты стань, на зямлі яму дай дом. Привітана будь, праз анёла просіць Бог, Маці Езуса ты стань, на зямлі яму дай дом. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоим. Прийдзе Христос наш Валадар, ягнё Божие, прадказанае Янам. Гэтымі словамі антыфона Нового, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу. Сёння ў нашай парафіі распачалі адвентавыя рэкалекцыі, таму ад усёй нашай супольнасці вітаю ксяндза Юрыя Йодзіка, які дапаможа нам перажыць гэты час святых рэкалекцый, дапаможа нам у гэтай непасрэднай падрыхтоўцы да святаў Божага нараджэння. Падчас гэтай святой імшы молімся ў наступных інтэнцыях. Першая інтэнцыя — молімся за памерлага Яна, па включэння ў 7-й месяц ад яго смерці. Другая інтэнцыя — молімся за памерлага Мар'яна Шукеловіч, просячы добрага Бога міласэрнасці, ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для гэтых памерлых. Каб годна ўдзельнічаць у свяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся, усемагутны Божа, здаўна прыгнятае нас ярмо грахоў, дай просім, каб нас вызваліла ад яго доўгачаканае нараджэнне Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Єремії. «Вось настануть дні, каже Пан, і обуджу для Давіда парастак справедливий, і запанує король, і буде ён мудрым, і буде чинить правосуддя і справедливость на землі. У дні ягоныя збавлены буде Юда, і Ізраїль буде жить у бяспецы, і вось імя ягонае, яким будуть називати його. Пан – наша справедливість. Тому вось надыходять дні, каже Пан, калі ўжо не будуть казаць, жывы Пан, які вывел сыноў Ізраіля з зямлі егіпецкай. Але жыве Пан, які вывел і прывёў племя дому Ізраіля з паўночнай зямлі і з усіх земляў, па якіх рассеяў іх, і яны будуць жыць на зямлі сваёй. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
збавца, вечный мир настане. Коли прийде збавца, вечный мир настане. Пожадай суд Твой королю и сыну короля Твою справедливость. Нехай судить народ Твой справедливо и пригнеченных Твоих поводле права. Коли прийде збавца, вечный мир настане. Ой, он вызволить у Бога, який його клича, і пригніченого, який допомоги немає. Змилуется й он над бедным и убогим, и души бедных уратует. Коли прийде збавца, вечный мир настане. Благословленный Пан Бог Израиля, один, який чинить суды. Благословленное имя величия Его навеки. Нехай наполнится славою Его уся земля. Коли прийде збавца, вечный мир настане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Володар дому Израиля, який на Синаї дав закон Моїсею, прийди нас збавить мацаю своєю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Таким было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручанаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён падумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю жонку тваю, бо тое, што нарадзілася ў ёй, ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахом». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць імя яму Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Святая Тебе, Евангелие, Христе наше. Христе.
Пахвалёны Езус Христус. Веку. Амен. Як дзень прайшоў ваш працоўны? Шмат напрацаваліся? Шмат зрабілі? Каханыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, не думайце, што гэта проста якасьці банальнае пытанне, гэта цікаўнасць касцёла лёсам чалавека. Гэта ад чыстага сэрца жаданне быць разам з вамі ў кожную хвіліну, асабліва тады, калі мы знаходзімся ў перыядзе вельмі важным у нашым жыцці. А наша праца, якую мы выконваем тут, ці мы працу выконваем у месцах сваёй, дзе мы знаходзімся, дзе мы працуем, ці мы вучымся ў школах, то гэта вельмі важны перыяд для кожнага чалавека, бо ад гэтага залежыць шмат. Любыя ў Хрысце, Богу дзякую за гэтую хвіліну, што мы знайшлі гэты час для таго, каб затрымацца, бо сярод нашых заняткаў вельмі лёгка згубіць найважнейшы цэль свайго існення, свайго жыцця. Як аднойчы, памятаю, быў такі прыклад, што пэўная гаспадыня ў сваім жыцці любіла две рэчы: гатаваць штосьці смачнае, а другое музыку. У кожным пакоі павінна было нешта граць. Гэта зал, гэта кухня, гэта калідор, гэта ўсюды-ўсюды. І, напэўна, хтосьці з вас знойдзе сябе ў гэтым абразе жанчыны. І другое, што яна гатуе. Ну, вось уключыла яна ўсюды сваю музыку і пачала гатаваць страву сабе, сняданне, затым абед. І была ў такім добрым настроі, каб нешта смачнае прыгатаваць. І ў гэтым моманце тайком увайшоў да яе злодзей, усё забраў, што яму трэба было, і таксама ціханька і выйшаў. Яна нават не ведала, што нешта здарылася. І пасля доўгага часу яна закончыла ўжо свае гатаванні, прыняла свой пасілак першы і пайшла па сваёй кватэры глядзець і бачыць, што штосьці здарылася не так. Яна выклікала паліцыю, міліцыю і пачала на іх крычаць, іх асуджаць за тое, што вы не даглядзелі, што мяне абкралі. Вы дрэнна спаўняеце свае абавязкі. І вось, каханыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, а што трэба было зрабіць? Як трэба было забяспечыць спакой гэтай жанчыны? Проста быць у цішыні, рабіць сваю працу, але знайсці гэты момант цішыні. Калі ты знаходзішся ў іншым пакоі і не можаш ты глядзець за ўсімі сваімі пакоямі, то значыць сцішся. Бо можа быць скрадзена найважнейшае, найцаннейшае. І вось, каханыя ў Хрысце, мы знаходзімся з вамі ў такім часе адвента. Мы сколькі жывем, столькі чуем вустамі касцёла гэтае слово. Мы знаходзімся, мы перажываем з вамі, што? Правільна, адвент. Гэта час асаблівы для чаго? Правільна, для падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння. Цудоўна. Мы гэта ўсё разумеем. Мы гэта на памяць ведаем. І мы, каханыя ў Хрысце, павінны цаніць гэты час, Богам даны нам. Напэўна, з вамі прызнаемся ў тым, згодзімся, вернее, з тым, што гэты час даны не ўсім. Бо шмат людзей папросту не дажыло да гэтай хвіліны, да гэтага адвента. Для іх ужо адвент распачаўся там, у вечнасці. Яны Бога глядаюць, яны цешацца, але мы, людзі жывыя, мы, якія маем розум, веру, мы, якія маем волю, Божыя цудоўныя дары, і мы можам штосьці ў жыцці сваім змяняць, дасканаліць лепш і лепш і лепш, мы маем гэты Богам даны час, каб сцішыцца. Сцішыцца. У нашым доме, сэрцы, душы, у нашай вечнасці, дзе мы сустракаемся з Богам, маем магчымасць сустрэцца з Богам, мы выцішаемся. І там толькі гучыць голас любячага Бога для нас. І, каханыя ў Хрысце, мы сёння з вамі пастараемся пачуць тое, што Пан Бог прапануе нам у сённяшнім дні пачуць. Бо сённяшняя літургія слова вельмі цудоўная.
Калі мы з вамі уважліва слухалі, як міністранцік прачытаў першае чытанне, мы з вамі, напэўна, пакахалі прарока Ерамію, бо ён вельмі важную рэч сказаў. Ці заўважылі вы што? «Вось настануць дні, кажа пан, і абуджу для Давіда парастак справядлівы, і запануе кароль, і будзе ён мудрым, і будзе чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У дні ягоныя збаўлены будзе Юда, і Ізраіль будзе жыць у бяспецы». Ерамія кажуць аб якімсьці таемным чалавеку, называе яго парастак справядлівы, які будзе каралём, які запануе, які будзе мудрым і будзе чыніць правасуддзе і справядлівасць. І ў гэтым часе заквітнее Ізраіль. Каханыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, каб мы зразумелі, што Ізраіль ужо квіт, ён цешыўся прыхільнасцю Пана Бога. Бо гэта народ выбраны, што быць можа лепшае ад той свядомасці, што Пан выбраў мяне для вечнасці маёй, для жыцця. Што можа быць важнейшае. І мы, каханыя ў Хрысце, павінны трошачку прыглядзецца гэтай справе. Бо Ерамія прадказвае, што прыйдзе чалавек, які яшчэ пераўзыдзе, і нават яшчэ ў гэтым моманце народ выбраны, Ізраіль, яшчэ больш расквітнее, яшчэ больш будзе прыгожым. Што можа быць найцаннейшаго? Мы чуем з вамі, як ужываецца тэрміны, акрэсленні мясцовасці народа ізраільскай, Егіпту, і пагэтаму мы павінны прыглядзецца крыху да гэтай падзеі. Бо для народу ізраільскага, які ў пэўным моманце праз сваю непаслухмяннасць і праз сваю нявернасць настаў час вялікай пакуты, вялікага цярпення. Гэта быў пераслед. І мы ведаем, як фараон узяў іх у палон і вельмі здзекваўся. Ён павышаў тарыфы працы, але не даваў магчымасці зрэалізаваць гэтай працы. Здзекваўся як толькі мог, і народ ізраільскі вельмі пакутаваў. Ён усвядоміў сабе, што Бог дапусціў да іх гэтую справу прыгнёту і пераследа толькі за тое, што яны былі няверныя, толькі за тое, што яны пабудавалі сабе ідалаў і хацелі сябе чыніць багамі. Яны гэта ўжо ўсвядомілі, але змяніць ужо нічога не маглі, таму што ціск быў вялікі моцна. І каханыя ў Хрысце Бога патаемна прасілі: «Божа, ратуй, бо не вытрымаем». Што можа быць найважнейшага для чалавека зняволенага? Свабода. Калі скажуць нам: «Брамы адкрытыя, калі ласка ідзі, ты свабодны». Ведаеце, калісьці памятаю, для студэнта, асабліва калі, бывае такі момант складаны, што, Божа мой, калі ж я ўжо скончу гэтую сваю навучальную установу, я выйду і скажу: я нарэшце свабодны. Так, ніхто ж не думае, што за гэтай свабодай крыецца. Яшчэ больш адказнасці, яшчэ больш розных спраў. Так заўсёды дзеці думаюць: вот падрасту, я ўжо буду свабодны, буду рабіць што? Правільна, хоць што. Ага, прыйдзе час, і мы потом гэтае хоць што робім. І вось, каханыя, для народу выбранага быў гэты момант такі: Божа, самае найцаннейшае, што я магу атрымаць, гэта свабоду. Бо мы ўжо не можам больш. І мы чуем з вамі, што Пан Бог пачуў малітву народу і вывеў яго з палону егіпецкага. Знакі такія, як перайсцё чараз Чырвонае мора, тое, што атрымалі яны 10 Божых запаведзяў, тое, што яны атрымалі
дапамогу ў час выпрабавання з голадам, калі памятаем з вамі, што яны зняверыліся і прыйшлі да Маісея і кажуць, што нам ужо надоела гэтая мізэрная яда, мы мелі ў Егіпце падосталь мяса і цыбулі, навошта ты нас сюды прывёў, каб мы памерлі? І вось, каханыя ў Хрысце, народ атрымаў свабоду, але зноў жа ён не знаў, як ёю карыстацца. І ад моманту свабоды пачынаў ужо кіраваць свае крокі да зноў палону. Мы, каханыя ў Хрысце, мы можам мець рознага кшталту палоны, мы можам мець розныя залежнасці, шматлікія якесьці недахопы, недасканаласці, якія зневаляюць нас. І дзесьці таемна ў сэрцы сваім мы молім: Божа, ну дапамажы жа ж ты мне як-небудзь з той чи іншай сітуацыяй. Ну дапамажы ж ты мне вырашыць гэтае. І ведаеце, Бог чуе і чыніць вялікія знакі. Бог чуе і чыніць вялікія жэст сваёй любові і міласэрнасці. І вось, каханыя ў Хрысце, народ ізраіляскі атрымаў вызваленне, і гэта было для іх найлепшы хіт, найлепшы жэст, які яны, увогуле найлепшая падзея ў іхным жыцці, што яны свабодныя, што яны патрапілі дайсці да абяцанай зямлі Богам. Чуем, як Єремія зноў паўтарае, што надыдзуць дні, калі прыйдзе чалавек, і вось тады Ізраіль насамрэч расквітнее. Што гэта за асоба такая? Што можаць учыніць яшчэ больш чалавеку, дару такога неацанімага? І, каханыя, гэта ёсць Езус Хрыстус. Гэта асоба Езуса, збаўцы нашага. Гэта той, які не ўзносіў голаса, не наракаў. Гэта той, які з вялікай любоўю пахіляўся і пахіляецца над цярпеннем кожнага чалавека. Гэта той, які слухае. Гэта той, які кажуць нам з вамі: люблю цябе моцна. Калі ты адчуваеш сябе непатрэбным, калі ты адчуваеш сябе пакінутым, калі ты адчуваеш сябе бессэнсоўным і смак згублены ў тваім жыцці, памятай, што Бог цябе палюбіў. Бог шукае з табою кантакта. Бог шукае магчымасці, каб навязаць, каб даць табе гэты смак жыцця. Калі гэта ён распачаў чыніць? А яшчэ ад моманту першага граху, у первороднага. Калі пасля граху Адам і Ева схаваліся, пачуўшы голас Пана Бога, то первы Пан Бог звярнуўся з прапановай: Адаме, ты где? Бог шукае чалавека. Бог ідзе з вялікай любоўю, як айцец, да дзяцей марнатраўных, якія, зграшылі, аказалі сваю нявернасць. І вось, каханыя ў Хрысце, Пан таксама ідзе сёння да нас з вамі. Ён, які не пашкадаваў свайго жыцця, ён, які не пашкадаваў сваіх сілам, сваёй любові дзеля таго, каб даць нам усё гэта. І мы, каханыя, калі прымаем Хрыста, то мы квітнеем. Мы тады квітнеем. Калі парой паглядзіш у вочы чалавека, то можна заўважыць пустату. Можна заўважыць стомленасць маральную. Нічага не хапае, няма іскеркі жыцця. І, каханыя ў Хрысце, гэта іскерка ёсць сам Езус. Калі мы з вамі прымаем Яго, то Ён запальвае нанова нашае жыццё. Ён рэанімуе нашыя сілы. Ён рэанімуе нашую, так скажем, сённяшнім сучасным моваю, нашу энергетыку зараджае. Дае нам неабходныя сілы для таго, каб мы паўсталі
і пачалі жыць, і пачалі любіць, і пачалі быць і мець надзею. Каханыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, у сённяшнім часе мы штораз чуем мацнейшы і мацнейшы запыт. Божа, калі настане мір? Калі ўжо ўрэшце скончацца гэтыя катаклізмы і беды, і войны, і здзерствы? Божа, калі? І мы сёння таксама пытаем Хрыста, бо ўдзельнічаем мы з вамі ў такой падзеі, як ахвяры Езуса Хрыста на крыжы некрывавай у святой Еўхарыстыі. І Езус адказвае вуснамі псальму: калі прыйдзе збаўца, вечны мір настане. І вось, каханыя ў Хрысце, мы ў гэтым перыядзе адвента рыхтуемся да прыйсця збаўцы. І ў пэўным моманце я сабе задаю пытанне такое: ну мы так сабе стараемся падрыхтавацца да гэтага свята Божага нараджэння, што з'яўляецца такая думка, што пачакайце, так, а Пан Бог ёсць сёння? Бо мы рыхтуемся да нараджэння там, а сёння ён тут ёсць? Як вы думаеце? Любыя ў Хрысце, вось насамрэч, сённяшні свет Пана Бога хочуць прывязаць да розных такіх, выдатных святаў, празднікаў, урачыстасцей. Вось там, так, 25 снежня будзе ўрачыстасць святага Божага нараджэння. Мы не проціў, вы давайце рыхтуйцеся. Ёлачкі, агеньчыкі, ліхтарыкі, розныя ўсякія справы. Не забудзьцеся пра падаркі абавязкова. І гэта становіцца цэлем нашага жыцця, цэлем нашага сустрэчы, цэлем нашага святкавання, падрыхтавацца як мага найлепш да сустрэчы з Богам. А Бог ёсць тут, у маёй вечнасці. Ён ужо тут, у маёй душы. Тут я магу з ім сустракацца, тут я магу яго слухаць, тут я магу з ім размаўляць, тут я магу з ім ваяваць, тут я магу яму выказаць свой супраціў, тут я магу сказаць аб сваёй безраднасці. І ён заўсёды нам скажа: як я цябе люблю. Паглядзі, як маё жыццё распачалося. І ты зразумееш, што ў кожнай хвіліне твайго быту я ёсць з табою. А мы чулі з вамі, як жыццё Езуса Хрыста распачалося толькі нядаўна. Такім было нараджэнне Езуса Хрыста. Пасля заручанай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала да Духа Святога. Юзаф жа муж яе, будучы справядлівы і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Вось, калі ласка, як распачынаецца жыццё Езуса Хрыста. Святы Юзеф, ён насамрэч у гэтай сітуацыі стаў у такой кропцы незразумення. Усе правілы логікі гавораць, што гэта была здрада. Чаму? Бо мы добра з вамі памятаем, што пасля звеставання Найсвяцейшай Панны Марыі, што зрабіла Марыя? Правильно, сабралася і пайшла да сваёй сваячкі Альжбеты, где прабыла сколькі часу? Правильно, 3 месяцы. І цяпер сабе уявіце. Хтосьці, муж сабе можа уявіць, што ягоная жонка дзесьці прапала на 3 месяцы, потом прыязджае і кажа: «Аллилуйя, я ў стане благаслаўлёным». Як ты на это отреагируешь? І вось, каханыя ў Хрысце, святы Юзеф апынуўся ў гэтым незразумелых абставінах. А як мне рэагіраваць? І вось, каханыя ў Хрысце, мудрасць і справядлівасць Юзефа. Паводле закону гэтую Марыю трэба было б укамінаваць. Ты не дакажаш, што это ад Духа Святога. Як можна это даказаць?
акрамя веры. Яе можна было бы проста ўзяць і ўкамінаваць. Але мы бачым з вамі, які святы Юзеф. Ён пастанаўляе ўзяць на сябе усе камені усіх людзей і асуджэння. Это маё дзіця, але я не хачу жыць з гэтай жанчынаю. Я патаемна аддаляю яе. Каханыя ў Хрысце, гэты жэст дае магчымасць Марыі жыць, гэты жэст дае магчымасць дзіцяці нарадзіцца, але жыць, так скажем, без таты. А тата, ў сваю чаргу, ад усёй супольнасці людской паслухае, што ён найгоршы мужчына на белым свеце, што ён бацька зрабіў дзіця і сам не адказны, што ён такі найгоршы, што ён найдрэнны, няма на ім сухога месца. І вось на што святы Юзеф рашаецца, згаджаецца. Я прыму на сябе ўсе гэтыя камні, але ты будзеш жыць, я захаваю табе жыццё. Вось гэта ёсць пакора, вось гэта ёсць любоў, вось гэта ёсць вялікая адказнасць за чалавека, за людское жыццё. І каханыя ў Хрысце, мы не ведаем з вамі з Евангелія, ці размаўляла Марыя з Юзефам яшчэ больш, аб'ясняла, вось так адбылося. Мы можам толькі з вамі пачуць тое, што прыйшоў той момант, калі людзі не могуць паміж сабою дагаварыцца. Всё, прыйшоў край. Я пастанаўляю цябе аддаліць, так, я буду выбруджаны, але гэта ўжо, так скажем, я знясу мая ахвяра. І вось тады, каханыя ў Хрысце, уваходзіць у гісторыю Пан Бог. Калі ўжо людзі не могуць дагаварыцца паміж сабою, калі людзі табе не могуць дапамагчы, калі не хочуць цябе пачуць, памятай, жа ёсць Пан Бог, да якога можаш звярнуцца аб параду і якому залежыць заўсёды на тваім збаўленні. Бог прыняў ахвяру Юзефа і яму далей выясняе: Юзефе, не бойся прыняць сваю сужонку Марыю, бо тое, што ў ёй пачалося, гэта насамрэч ёсць з Духа Святога. І калі яна народзіць, ніхто іншы, ты дасі яму імя Езус. Бо ён што зробіць? Ён збаўіць народ свой ад граху. Вось, каханыя ў Хрысце, парой, ведаеце, глупота сённяшняга свету кажуць, што Езус гэта звычайна гісторычная постаць, што ён там рабіў нешта і быў справядлівы, окей, забілі яго, тоже добра, але ніякім ён Богам не быў, ён такі нецікавая гістарычная постаць. Найбольшая глупота, якую чалавецтва можа сказаць. Бо менавіта гэта Езус збавіў народ свой ад вечнага граху, ад вечнай смерці. Вось чаму, каханыя ў Хрысце, Ізраіль і народ выбраны, гэта значыць, мы з вамі расквітнеем так прыгожа, калі ўвайдзём Божае валадарства, бо сам Бог ахвяраваў свайго Сына на адкупленне за нашыя грахі. Вось той Езус, якога памятку прыйсця на гэты свет будзем рыхтуемся мы з вамі перажыць, а ён, які ёсць ужо ў нашых сэрцах і ў нашай душы, вось што ён учыніў. Ён збавіў нас з вамі. Ці дзеля яго не варта падрыхтавацца? Ці дзеля гэтага дару Божай любові не варта пастарацца дзесьці ў сваёй душы, у сваіх паглядзець у люстэрка сваёй душы, паглядзець, кім я з'яўляюся, як я выглядаю у вачах Пана Бога, дзе мой дзесьці бруд, дзесьці мой якісьці недахоп, у чым я павінен паправіцца, у чым я павінен нешта змяніць, над чым я павінен трошкі папрацаваць больш, чым учора. Ці не варты гэты Бог маёй стараннасці? Так, каханыя, варты. Бо ён ёсць любоў, бо ён ёсць цяпло, бо ён ёсць
утульнасць, бо ён ёсць сэнс, ён ёсць цэль, ён ёсць жыццё. Тое, якое парой нам так не хапае, тое, якое, аб якім мы марым, калі ўтулімся дзесьці у абдымкі любага чалавека, і мы пачынаем марыць: вось каб так, вось каб так, вось каб так. Мы ўтуляемся ў абдымкі Хрыста і кажам: вось каб так. Божа, пачуй нашыя малітвы. Амен. Да Бога, які клапоціцца пра шчасце кожнага чалавека, з даверам узнясём нашыя просьбы. Молімся за біскупаў і святароў, каб яны служылі Хрысту таксама аддана, як святы Юзаф. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб пад апекай Маці Божай і святога Юзафа яна узбагачалася духоўна і матэрыяльна. Цябе просім. Молімся за дзяцей, каб яны ўзрасталі ў мудрасці, ў гадах і ў ласцы ў Бога і людзей. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за тых, якіх ахвяруем святую імшу, за душу памерлага Яна Павлючэня, якога Божай міласэрнасці сёння даручаем ужо ў сёмым месяцы пасля адыходу да Пана, і душу памерлага Мар'яна Шукеловіч, каб яны ў небе сузіралі Бога, на якога спадзяваліся на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб удзел у адвентовых рэкалекцыях узмацніў нашую веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай просьбы, якія мы з даверам да Цябе ўзносім, і адары нас Тваім спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Амен. А пасля грахоўнага падзення злітаваўся Пан усяго стварэння, арханёла шле для абвяшчэння. Да Марыі ў Назарэт спяшаўся, ласкі поўна з ёю прывітаўся. Бог з табою благословёным часе. Панна ў цішыні псалтыр чытала, з арханёлам Божым размаўляла, над святым пісаннем разважала. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Паном Бог прими ахвяру из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Божа, нехай гэтая ахвяра, якую мы складаем, зробить нас приемными Табе и дасть нам удел у житті вечным Твоего Сына, які стал человеком, каб смертью своей заслужить нам несмяротность, які живе и владарить на веки вечные. Амен. Пан з вами. И с Духом Святым. У гору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе
поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословёны той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прыся ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугаў Тваіх Яна Павлючэня і Мар'яна Шукеловіча, якіх Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ім, якія сталі праз хрост падобнымі ў смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ў васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія пастуліў надзей на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі, праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей,
каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. С Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Будь же прославленный, Иисус Христиим, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, у хосты сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, у хосты сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус, Збавца наш, як ягнё покорный в свой смяротный час. Славься, Христе, зараз и навек, у хосты сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, у хосты сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, у хосты сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, у хосты сокрыты, Бога человек.
Дякуєм Тобі, Ойче наш, за святий виноградний щеп Давіда, який спознать дав нам праз Твоего Сына Иисуса. Будь прославленный, Бо вечно. Дякуєм Тобі, Ойче наш, за життя і за віру, якою познать дав нам праз Твоего Сына Иисуса. Будь прославлений вечно. Дякуєм Тобі, Ойче наш, за Твое ім'я святое, подрихтовав якому жилье у серцях наших. Будь прославлений вечно. Молимся. Боже наш Отче, объяви нам милосердность у Твоей святыни и ученика праз молитву и христианское житье. Мы подрыхтовались до близкого уже свята нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Амин. Дякую велике всім за супольную молитву. Завтра другий день наших парафіальних адвентових реколекцій. Святая імша ў 7 гадзін раніцы, раратня святая імша, пасля святая імша ў 9 і ў 18 гадзін. І ў суботу таксама такі ж самы распарадак, трэці дзень рэкалекцыі. Запрасіце сваіх блізкіх, родных, знаёмых і сяброў, каб сапраўды паўдзельнічаць у гэтых рэкалекцыях, каб добра падрыхтавацца да святого Божага нараджэння, а таксама скарыстаць сакраменту споведзі. Паяднання будуць святары таксама з нашага дэканату, заўтра падчас святых імшаў і паслязаўтра спавядаць. Таму, калі ласка, не адкладайце споведь на апошнія дні, але ёсць магчымасць скарыстацца ўжо падчас рэкалекцый. На сённяшні вечар, на спакойную ноч, з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пана з вамі. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите у супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Прийди, ми Тебе чекаєм. Прийди, так як нового дня світло, кличем прийди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Прийди, ми Тебе чекаєм. Прийди, так як нового дня світло, кличем прийди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус.
Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. А Слово сталося телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Ян с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане,